Radio.FM. Прывітанне, шаноўныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. З вами ў эфіры журналіст Роман Пратасевіч і нашы сённяшнія госці гэта гурт Акута, які днямі, а менавіта 1 красавіка, выпусцілі новы альбом. І галоўнае пытанне, якое, ў прынцыпе, можна задаць і першым, ці рок-гурт вы пасля гэтага? Па-першае, хацелася б сказаць, што мы тут не ўсе, яшчэ няма Вікторыі. Она вот тут. Нашай самай прыгожай удзельніцы гурта. Вось. А ці рок-гурт мы пасля гэтага, мы і пасля, і падчас, і да гэтага таксама, канешне, рок-гурт. Ну, іншая справа ў тым, што у вас альбом, калі яго паслушаць, то амаль цалкам ён складзены з такой электроншчыны. Дык ці сумяшальна ўсё ж такі электроншчына і той рок, які быў раней? Ёсць такое, але ж там і дастаткова гітар. Калі ўслухацца, там усё ёсць. Напэўна, там пару песень толькі, пару-тройку песень, у якіх няма гітары, а так в астатнім ёсць. А ў канцэртных версіях будуць гітары паўсюль, там усё будзе вельмі моцна. Напэўна, нават мацней, чым некаторыя нашы прошлыя песні. Ну, слухайте, метал будзе, хардкор. Будзе такі метал. Рэп-кор. Ну, я не спрачаюся з тым фактам, што гітары сапраўды ёсць, але яны таксама ў моцнай апрацоўцы, як і твой вакал, Стас. Да, мы даўно да гэтага імкнуліся і зрабіць моцную апрацоўку вакала і астатніх інструментаў. Таму гэта быў вялікі эксперымент, і мне здаецца, што ўсё выйшло вельмі добра. Ну, мы задаволеныя. Вы задаволеныя, добра, але ўсё ж такі з-за чаго вы вырашылі змяніць фармат, бо я ведаю, што вы казалі досыць даўно пра тое, што вось мы будзем мяняць нашу музыку, мы будзем мяняць нашае гучанне, але як гэта можна растлумачыць? То бок, ведаеце, жаданне быць у трэндзе, на хвалі, як кажуць, ці гэта мода звычайная? Як? Ну, гэта ўжо наш 5-ы альбом. Ён нават так і называецца 5. Ці V. Ну, вы, дарэчы, якраз хацеў запытацца, ўсё ж такі, гэтая назва, гэта 5, ці V як вендетта? Ну, вось бачыш, ты адразу здагадаўся, але тут можа быць колькі заўгодна можна тлумачыць гэтую назву, яна называецца, можа, яна называецца жэстам, разумееш? Вось, я таму і увогуле хацеў асобнае пытанне пра гэта заняць, таму добра, што ты сам ужо адказаў. Да-да. Ён 5-ы, і мы імкнемся неяк мяняць музло, нам ужо больш цікавей паспрабаваць сябе ў іншай стылістыцы, і вось гэта спроба, гэта эксперымент, альбом-эксперымент. Ну, гледзячы па таму, колькі часу прайшло з моманту выпуска вашага 4-го альбома, рыхтаваліся да гэтага эксперымента вы досыць доўга. Мы не штампуем альбомы вось так, як каб яны выходзілі праз пэўны час, да, там 2 гады ці год, ці там, як атрымалася. Вось атрымалася так, таму што былі розныя моманты ў жыцці, і каб перайсці вось на такі саунд, ну, быў патрэбны нейкі час, каб навучыцца гэта рабіць, каб прыдумаць там і так далее. Таму што працэс напісання альбома быў зусім іншы, чым чым у мінулых альбомах. Мінулыя альбомы мы пісалі там на рэпетыцыі падчас нейкага імпровізу, а гэта ўсё зараз усё было там дома, у хатніх абставінах. Лабараторных умовах. Ну, разумееце, тут можа быць пытанне, а ці рэальна ўвогуле нешта запісаць дома, бо, падаецца, раней жа вы пісалі ўсё ж такі ў студыях, а зараз гэта ўсё перайшло ў такі хатні фармат? Да, ну, мы давно да гэтага імкнуліся, і вельмі даўно хацелі зрабіць яшчэ нават першы альбом электронным з драм-машыны, ведаеш такое. Вось, атрымалася толькі зараз. Ну, гэта ўсё арганічна атрымалася. Гэта самае галоўнае. Само сабой, то бок мы не думалі, што нам абавязкова трэба нешта змяняць. Вось як і заўсёды у Акуты гэта эвалюцыйна.
і мы гэтаму рады. Ну вось такі новы стыль вы прызнайцеся, можа падглядалі за кім-небудзь, бо я ведаю, што напрыклад вось сусветна вядомы гурт Arctic Monkeys, яны таксама, у іх была і ідзе дагэтуль прыкладна такая ж эвалюцыя, калі яны ад такога інды-рока пераходзяць усё больш і больш да электроншчыны. Дык падглядалі за кім-небудзь? Ну, мяне натхніла, як змяніўся гурт Editors. Таму што яны раней там недзе там 4-5 годзе, напэўна, калі я не памыляюся, былі таксама такой інды-гуртом такім. А вось у апошніх альбомах у іх з'явілася вельмі шмат электроншчыны. І я лічу, што вельмі ўдала. То бок ты лічыш, што ўсё ж такі будучыня не за звычайным гітарным рокам, а за электроншчыны? Мы тут не вырашаем будучыню, разумееш? Мы проста пішам песні. Але так прикольна зараз. Ну, вось прикольна, але, напрыклад, вось першы трек, выбачаюся, другі, бо першы ўсё ж такі з новага альбома, які вы заспявалі на канцэртах, гэта быў трек «Все песні спетыя». А другі, які вы ўжо менавіта рэлізнулі, гэта быў трек «Кома», і які, я думаю, што вельмі моцна здзівіў шмат вашых і фанаў, і слухачоў беларускага рока, і гэтак далей, бо, акрамя таго, што там упершыню ў вашых песнях з'явілася руская мова, дык яшчэ і хіп-хоп. То бок гэта была спроба такой шокавай тэрапіі для слухачоў. Яшчэ, напэўна, наш первый фіток з кем-то. Ад нашага імя. Да, таму што раней не было такого, каб мы запрашалі кагосьці да сябе. Але таксама вельмі даўно аб гэтым думалі. Ну, ён з'явіўся таксама даволі арганічна. З'явілася музыка, бо ў нас заўсёды першай з'яўляецца музыка. Потым з'явілася задумка зрабіць яшчэ адзін трек з грязью, бо мы дагэтуль ужо быў такі вопыт. Калісьці яшчэ Раман рабіў накшталту рэмікса на песню «Спі». І вось я прапанаваў Дзянісу з гурта «Грязь» паўдзельнічаць у гэтым. Ён пагадзіўся, і там была такая ўмова, ён проста адразу пачаў нешта там, нейкі кіпіш накшталту, ой, што, як мне напісаць, то трэба па-беларуску ці па-руску, і проста там была такая ўмова, што пішы, як у цябе атрымаецца. Калі атрымаецца на мове, то напішы на мове, калі не, проста не трэба неяк там насілаваць сябе. І ўсё, і ў яго атрымаўся вось такі тэкст. Ну, слухайце, мне падаецца, што насамрэч вельмі шмат было крытыкі і водгукаў, асабліва вось на гэты першы трек. Так гэта ж класна. Да, і якія вось, што вам запомнілася больш за ўсё, якія, можа, там каментары, я не ведаю, ці крытыка, але аб'ектыўныя? Самае класнае, што мы атрымалі тое, што хацелі. Мы хацелі, каб... Не тое, што хацелі, мы задаволены тым, што некаторыя людзі пішуць, вось дагэтуль я не слухаў Акуту, да, вось усе мінулыя альбомы мне не заходзілі і так далей. А вось гэты вось у самую дзесятку, ведаеш, такая вельмі вялікая амплітуда меркаванняў. Камусьці зусім не заходзіць, а камусьці заходзіць вось як ніколі. Ну, карацей, хайпанулі добра. Мы да гэтага імкнуліся, таму што трэба нам, па-першае, трэба было зрабіць нешта новае для сябе ў першую чаргу, конечно. Абнуліцца, абнавіцца. Ну і як абнуліліся. Каму падабалася мінулая Акута, да, вось тая, якая была там 4 альбома, вось яна з імі застаецца, а вось новая Акута будзе з новымі людзьмі. Ну, а вы не баіцеся, што частка слухачоў там перастане хадзіць там ці слухаць вашу новую плытку, хадзіць на вашы канцэрты з-за новага стылю? Чаму трэба гэтага баяцца? Сэнс у тым, што мы, як заўсёды, робім толькі тое, што нам хочацца. Як і раней. Ну, вось я закранаў таксама пытанне крытыкі, і такое больш асабістае пытанне, хто вось для кожнага з вас самы галоўны крытык? Ну, я не ведаю, там, маці, дзяўчына, жонка... Калі я пішу нейкае музло, там, нейкія наработкі, я вось не магу адэкватна ацаніць тое, што зрабіў, я дасылаю Раману, і калі Раман кажа, што вось гэта зашибісь, да? Ці нават не цалкам, а кавалачак там нейкі. Тады я, разумею, што, напэўна, гэта нешта ёсць. А большасць трэкаў з новага альбома кім усё ж такі напісаны?
Ну, там цяжка сказаць. Там некаторыя песні абсалютна змянілі свой выгляд ад першапачатковага стану. Таму гэта наша сумесная праца, можна сказаць. Бо яны некаторыя былі там медлякамі, сталі баевікамі, некаторыя былі проста там 5-секунднымі нейкімі замалёвачкамі, пра якія ўжо даўно трэба было забыць, але яны становяцца паўнавартасным трэкам. Таму тут цяжка сказаць. Ну, вось нават калі глядзець па песнях, то таксама час ад часу вось здараецца, ведаеце, такое адчуванне, што гэтая песня ўсё ж такі збольшага напісаны праз нейкія асабістыя пачуцці і нейкія вось пакуты. Напрыклад, трэк адзін ёсць, я зараз нават яго запісаў, вось, завецца весела. Вось гэтыя 8 месяцаў, гэта што? Першыя 8 месяцаў, гэта ўсё. І чаму ж не 9? Ну, таму што 8, па-першае. Першыя 8 месяцаў, слушай, а што тут трэба тлумачыць? Там все понятно. Адзінае, што гэта проста была таксама вельмі зменены моцна тэкст гэтай песні. Бо першапачаткова ён быў дужа-дужа, як гэта сказаць? Ну, я кажу ўжо, як ёсць, напэўна. Ну, яна просто называлась «Повеситься». Я абяцаю повеситься. Да, я абяцаю повеситься, она называлась. И нешта мы подумали, что разжигать уж настолькі не трэба, и зрабілі крыху лайтове версію. Але, можа, калі-небудзь і сыграем. Ну, я думаю, што гэта ў любом выпадку будзе цікава паслухаць. А вось і наконт канцэртаў, калі ўжо ты сказаў, што вось сыграем, а як гэта ўсё будзе гучаць? То бок, як вы тэхнічную частку збіраецеся ладзіць з улікам таго, што раней гэта былі гітары, барабаны і вакал, і як бы ўсё. А зараз гэта вялікая частка электроншчыны. То бок, гэта мінусы нейкія будуць? Да, это будуць мінусы, плейбекі, так названыя. Будуць электронныя часткі граць падкладамі такімі. І все, астатняе будзем граць на гітарах. Таму я дадаю гітары там, дзе іх не было на запісу. А ўсё тое, што было на запісу, застаецца таксама. І яно ўсё адразу гучыць мацней, дужэй. То бок, все ж такі жывыя выступы вашыя будуць больш драйвовыя і менш электрычныя, як кажуць. Не менш электрычныя, але больш драйвовыя. Ну да, канешне, будзе жываком, все будзе на жывых барабанах. Гэта все будзе так дыхаць вельмі моцна. Ну і вось які трэк вам даўся цяжэй за ўсё з гэтага альбому? Зноў кажа 5, як 5? Ну, слухай, калі казаць цяжэй, то не ведаю, але вось трэк, які больш за ўсіх змяніўся, гэта, напэўна, самая холодная. Да, таму што гэта была зусім іншая песня, і нават называецца яна так, таму што у першым варыянце былі такія словы, самая холодная, але яны да нас не дайшлі. Для мяне таксама змянілася дужа-дужа моцна. Яна зусім не дыскавая была, не электронная. Была з лацінскімі барабанамі, бонгамі там такімі. Ну да, то бок варыянты былі. Вось. Добра, а вось пра самы цяжкі такі ў працы трэк мы крыху ўжо пагутарылі, а што датычыцца, вось якая песня вам уелася вось больш за ўсё ў галаву, што вы вось ходзіце і там напяваеце, напэўна, там у сябе ў галаве? Ну, я ўжо зараз, напэўна, нічога не напяваю, таму што калі працэсу запісу мы іх адслухалі ўжо столькі разоў, што ўжо яны ў галаве не круцяцца, але, напэўна, больш за ўсё я напіваў гасі. Ну да. Прычым гэта вось той самы выпадак, калі нейкі кавалачак ледзь не згубіўся. Гэты прыпеў, сам прыпеў гасі, гэта быў такі зусім невідавочны, але вельмі класны кавалак, які недзе там адклаўся кудысьці, а потым мы яго ўспомнілі. Зразумела. І яшчэ вось мы размаўлялі таксама пра хайп. І як вы лічыце, ці вось все ж такі пасля досыць доўгай цішыні з новымі трэкамі, ці здолееце вы зноўку быць на беларускім музычным алімпе, бо доўга ад вас нічога не было чуваць, акрамя канцэртаў, якія адбываліся перыядычна?
Слухай, а як это называется, которое... Это, вот оно, а есть Олимп, а то, что снизу, это что? Вот нам бы туда. Преисподня. О! Мы, короче, будем в белорусской преисподней. Та нам эти Олімпы, ведаеш, неяк все роўна. Ну, разумееце, маю на увазе, што раней, як бы, вось, акуты былі, ведаеце, як кажуць, из каждого утюга. А вось апошнім часам неяк... А теперь уже не те. Мы Уже познали не те. все, мы познали все. И там, и вось там, тому... Ага. Мы добра разумеем некае сваё месца, калі так можна сказаць. І добра сябе адчуваем. Дарэчы, гурт зараз у выдатнай форме, і нам вельмі падабаецца граць, што мы будзем делать як мага часцей. Ну і колькі вось канцэртаў у вас плануецца ў самы найбліжэйшы час? Ну, на бліжэйшы час у нас адразу 3 канцэрты за 3 дні. Віцебск, Гомель, Магілёў. Гэта 12, 13, 14, потым Мінск. Ну і там далей, спадзяемся, паездзіць, паказаць альбом. Нас саміх гэта вельмі захапляе. Добра, зараз мы перарвемся на невялічкую паўзу, а пакуль што нагадваю, што ў нас у эфіры частка гурта Акута, і мы размаўляем пра новы і вельмі незвычайны альбом. Заставайцеся з намі, працягнем праз перапынак. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euroradio.fm и euroradio.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Долучайся до нас у социальных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Грамадскае аб'яднанне «Гавары праўду» выступіла супраць датэрміновых выбараў. Рэспубліканскі савет аб'яднання заклікаў кіраўніка Беларусі, палату прадстаўнікоў і ЦВК не маніпуляваць датай выбараў. У аб'яднанні «Гавары праўду» лічыць, што ніякіх рэальных прычын для пераносу даты выбараў няма. Каментуе сябра рэспубліканскага савета «Гавары праўду» Сергей Возняк. Непонимание со сроками и выборов и с очередностью затрудняет подготовку к ним. И вот кандидаты, которые или политические силы, которые находятся вне власти, ты же планируешь, да, избирательную кампанию, ты планируешь выдвижение кандидатов, ты планируешь их обучение, формирование команды, ну там целый цикл таких политтехнологичных вещей, которые необходимо сделать. И если я открываю Конституцию, я понимаю сроки, и я могу готовиться и к президентским выборам, и парламентским выборам. Лічыць Сергей Возняк. Раней улады заявлялі пра неабходнасць развесці прэзідэнцкую і парламенцкую выбарчыя кампаніі, якія выпадаюць на 2020 год. У сувязі з гэтым адна з выбарчых кампаній хутчэй за ўсё адбудзецца напрыканцы 2019. На турніры юных матэматыкаў у расійскім Санкт-Петербургу вучні 29-й гімназіі Мінска ў складзе зборнай каманды занялі прызавое месца. Як паведамляе блогер Эдуард Пальчэс, на ўзнагароджанне гімназісты выйшлі пад нацыянальным бел-чырвона-белым сцягам. У турніры, арганізаваным расійскім фондам, удзельнічалі 12 камандаў. Фотафакт глядзіце на euroradio.fm. Кіраўнік Еўрапейскай камісіі Жан-Клод Юнкер заявіў, што Еўрасаюз не будзе прадстаўляць Лондану новых адтэрміновак па Брэксіт. Больш інфармацыі чытайце на Еўрарадыё і заставайцеся на нашых хвалях. Euroradio.fm. Прывітанне, з вами зноў у эфіры я, Роман Пратасевіч, і сёння з намі ў студыі таксама Яшчэ адзін Роман Жыгараў і Стас Мытнік з гурта Акута, і мы размаўляем пра новы альбом. Апошняе пытанне, пра якое мы з вами размаўлялі перад вось гэтым маленечкім перапынкам, гэта былі туры. І
першы горад, які будзе, гэта будзе не Мінск і нават не ваш родны Магілёў. Да, гэта будзе Віцебск 12 красавіка. Ну, мы просто любім Віцебск. Больш за астатнія гарады, што вырашылі туды... Нет, мы іх аднолькава любім. І яго таксама. Просто гэта не вертыкаль, а гарызанталь, разумееш? Ага. Бо зноўку ж нават там у Мінску, мне падаецца, на вас бы больш людзей прыйшло просто за памераў горада, да, там Магілёў ваш родны горад, а таксама і не там. Не, ну тут першы канцэрт. Ну, тут не важна, дзе менавіта першы канцэрт. Вялікая колькасць арганізацыйных момантаў, таму няма ніякай розніцы, ў якім першым горадзе граць. Ну, вы таксама шмат паездзілі, ведаю, што не толькі па Беларусі, але і па іншых краінах. І вось ці ўвогуле ёсць запыт на беларускую музыку за мяжой? Ёсць. Ёсць запыт, па-першае, на беларускую музыку, і ўвогуле беларусаў вельмі любяць за мяжой. В Украіне, напрыклад, ну, ўвогуле нас любяць, паважаюць, чакаюць. Вон мне зараз у Інстаграм пішуць. Едзьце там, туды, сюды, Днепр. Ну, а як там даведваюцца, напрыклад, пра вас? Ну, інтэрнэт, канешне. Інтэрнэт. Плюс туры, калі ты ездзіш, да. Мы ўжо 3 туры ад'ездзілі, 10-12 гарадоў. І, ну, відавочна, што колькасць наведвальнікаў расце. Ну, напрыклад, я ведаю, што вы, падаецца ж, ездзілі ў Расію таксама. І як там успрымаюць беларускую мову, хто слухае? То бок гэта нейкія мясцовыя беларусы? Там в асноўным беларусы ходзяць на канцэрты. Ну, у нашым выпадку. Але вось там расіяне, якія прыходзяць, ці як іх правільна назваць, рускія. Карацей, вось тыя местныя, што прыходзяць, яны таксама добра ставяцца. Беларусу любяць паўсюль, і мы карыстаемся гэтым, нясіце нам вашы грошы. Добра, я зразумеў, але вось ты казаў пра інтэрнэт, а што з вашымі кліпамі і калі чакаць нечага новага, бо вось агулам кліпаў у вас няшмат. І калі ўжо, можа, будзе нешта новае, што можна будзе вось там глядзець на Ютубе, напрыклад, і гэтак далей. Так, будзем працаваць над гэтым. Просто, разумееш, мы неяк праваронілі эру Ютуба. Але яна працягваецца. Яна працягваецца, канешне. Ён так рэзка стаў папулярны, а ў той час, калі мы здымалі кліпы, гэта было, ну, амаль што бессэнсоўна, не было якаснага музычнага тэлебачання, куды бы яны маглі пайсці, то бок нашы кліпы круцілі дзесьці там на A1 ва ўкраіне, ну, і гэта не мела такога выхлапу, які б нам хацелася. Ютуб тада быў яшчэ ў нейкім такім зачатачным стане, і вось зараз ён стаў такім моцным, і таму мы, канешне ж, парадуем нейкімі новымі відосамі ў хуткім часе. А калі чакаць? Калі чакаць, канкрэтна сказаць нельга, бо ведаеш, тут людзі па 20 гадоў кіно здымаюць. Мы так хутка не можам. Ну, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі новыя відэа з'явяцца. Канешне, з'явяцца. Іх можна будзе і слухаць, і глядзець, і гэтак далей. І вось, што яшчэ зазначыў, вы так ўсё ж такі паступова ўжо амаль на ўсе музычныя стрымінгавыя сервісы таксама прыходзяць. Да. Бо раней гэта было досыць цяжка знайсці, гэта быў там паслухаць ці SoundCloud, ці ВКонтакце. Не, чаму? Яно было і ў iTunes, там, каму што патрэбна, яно можна было знайсці, проста не так гэта было раскручана. Бо зараз все ж таки вас прасцей слушаць, бо ўжо зараз вось апошні альбом я так адмыслова глядзеў, ёсць ужо амаль паўсюль, і гэта, канешне, круто, бо сапраўды ўжо не трэба нешта шукаць. Да, і астатнія таксама хутка з'явяцца больш відавочнымі, то бок зараз іх трэба сапраўды шукаць. Ну, лаўлю на слове слухай, тому што я бы сам дадаў абавязкова ў свой плейліст, калі яно ўжо з'явіцца і з'явяцца ўсе альбомы і ўсе трэкі. Зараз такое пытанне яшчэ вось пра Магілёў. Магілёў гэта таксама вось такая, як кажуць некаторыя, не ведаю, ці пагадзіцеся вы ці не. Рок-сталіца. Рок-сталіца, да. Ты вельмі здагадлівы. А ці згодныя вы ўвогуле з гэтым? Што менавіта Магілёў, бо кажуць, што іх ведаеце, і Гродна, і Мінск, і... Гродна панк-сталіца.
парк столица. Я думаю, да. А Гомель металл столица. Металл столица, ну. А Могилёв просто столица. Ну, слухай, просто была вельмі вялікая движуха магілёўская. Я памятаю, калі я толькі пачаў граць у Глюках, это быў 2008 год, і мы ехалі з Глюкамі на канцэрт у Віцебск, амаль што цэлым аўтобусам. Ну, на 40 чалавек. Столькі чалавек собиралася туды, просто з тусоўкі, што вось заказвалі цэлы бус, автобус, і вось все ехалі на канцэрт, і быў поўны клуб, хаця гралі толькі местныя гурты. І гэта была вялікая движуха. Я не ведаю, чаму так было раней актыўна, а зараз так. Мабыць, таму што не столькі ездзілі да нас нейкія расійскія гурты міравыя. Мабыць, я не ведаю чаму. Ці, як кажуць, ведаеце, раней трава была зеленей, да, все. І дрэвы вышэй, да. А просто Магілёў, да, рок-сталіца была, і таму што зараз там таксама вялікая колькасць гуртоў, якія існуюць і зараз. Ну, вось, напрыклад, адзін з вядомых гуртоў — гэта Нізкіс, якія зараз, падаецца, ужо выступаюць паўсюль. Ну, вось, да, бачыш. Так, як мне падаецца, можа, я і памыляюся, канешне, да, але яны зараз такія нібыта больш папулярныя, чым вы, і вы лічыце вы хлопцаў сваімі там канкурэнтамі. Неси лінейку, будзем вымяраць, выкладваць, хто больш папулярны. Ну, вось як вы лічыце іх нейкімі там сваімі канкурэнтамі, бо вы асабліва раней працавалі так амаль у адным стылі, як бы там не было, да, у вас прыблізна адна і тая ж аўдыторыя. Я нават табе болей скажу, Саша павінен быў у нас спяваць. Мы яго запрашалі да нас пець 10-годзе ў 2008, але ён нешта там быў не ў тым стане і не прыйшоў. Не, ён прыйшоў, просто адмовіўся. Деликатно адмовіўся. І спяваць пачаў я, таму што я не планаваў. А наконт таго, што лічым ли мы іх нейкімі канкурэнтамі, ну, гэта глупства, таму што калі вось Нізкізаў не стане, то да нас больш народу не прыйдзе, таму гэта ўсё глупствы. Таму тым больш, што мы неяк сябруем, не кожны дзень мы там тусім і нешта ужываем, да, а мы сустракаемся вельмі часта. Ну вось ты, Рома, сказаў пра шаурму, а што гэта за гісторыя, чаму ты вырашыў, я так разумею, што з нейкіх канцэртах? Горад Магілёў, праспект Мира, 27В. Внятно, да, было? Карацей, кафешка, дзе можна паесці шавуху, называется Black and White кафе. Но малек назва тату майстэрні. А? А малек назва тату майстэрні Black and White. Да, наконт таго. Ці як кліп Майкла Джексона, так само. Ага, ну, добра, чаму ты ўвогуле вырашыў заняцца такім, ну, я б сказаў, досыць незвычайным бізнесам для музыкі? А так я багатый. Інвестор. Ага, я зразумеў. Ну, як вось, цяжка чымсьці новым працаваць таксама, бо я так разумею, што ўсё адно ты там даволі часта з'яўляешься і кантралюеш свой такі маленькі, але ўсё ж такі бізнес. Да, гэта невялікі бізнес, просто душэўнае месца, дзе збіраюцца ў асноўным нашыя сябры. Ну, я не так глыбока пранікаю ўвесь гэты бізнес, але разумею ўжо, што гэта не так проста ўсё робіцца. Тэматыка ў нас гэта простая і зразумелая ежа. Смачная і недарагая. Ну, а як ты ўвогуле мяркуеш, ці можа на ці будзе, можа, нейкі этап, калі ты сапраўды будзеш шаурмой зарабляць болей, чым музыкай? Ну, так-то я думаю, спадзяюся, што спадзяюся, што так і будзе. Але зараз гэта такое проста месца для душы. Добра, што вось яшчэ хацеў запытацца, усё ж такі вяртаючыся да музыкі, а не да бізнесу. Пакуль вы пісалі альбом за гэтыя 3 гады, да,
як вы лічыце, ці змянілася музыка, бо змяніўся там, бо з'явіўся вось феномен гэтага там, напрыклад, цімы беларускіх, і з'явілася вельмі шмат там хіп-хопа, што ўсё ж такі, як мне падаецца, больш папулярнае, чым які бы то ні было рок. За гэтыя 3 гады рок і рок-н-рол перайшоў у хіп-хоп. Ну, то бок, хіп-хоп гэта зараз рок-н-рол. Типа, рэп это новый рок. Да. А, як там гэта кажуць, што оранжевый гэта новый чорны, ці нешта? Да. Нешта такога. Orange is the new black. Да. Вось, ну, як вы мяркуеце, ці ўсё ж такі добрыя такія змены, бо я думаю, што вельмі шмат людзей ўсё ж такі успрымаюць хіп-хоп як нешта такое не наше. Я маю на ўвазе, што вось калі людзі ўвесь час слухаюць рок, і потом гэта ўсё пачынаецца там рэп, хіп-хоп і гэтак далей, ну, а што слухаць? Не, глядзі, пакаленне падрастае, і маладзейшыя, яны не будуць слухаць тое, што слухалі іх бацькі, яны будуць бунтаваць. Ім не цікава слухаць рок, таму што бацька слухаў рок. Іншы бацька. Не той бацька, пра якого вы падумалі. Я так разумею. Карацей, і таму яны бунтуюць і ствараюць там ото хвалю якога эма-кор, вось памятаеш, там былі такія сеці аматары, там вот это. Все мы такія былі, я кажу. Вось, бачыш, такіх хваляў было насамрэч вельмі шмат. Ну вось зараз гэта рэп-хваля. Тут няма нічога ні добрага, ні кепскага, гэта все окей. Не, ну слухай, з іншага боку, вось ты кажаш, што добра, хіп-хоп гэта такое новае бунтарства, але гэта як бы спроба бунтарства, але першапачаткова менавіта пасыл року быў такі як бунтарства. Што вось рок гэта пратэст, рок гэта нешта. Так, проста ён быў вось в такой вось абёртцы з гітарай, а зараз ён чорны з вінампа, діджэй вінампа. І ўвогуле, глядзі, мы зараз нават размаўляем не пра стылі, тыя ці іншыя, мы зараз размаўляем пра пакаленне. Субкультуры ты маеш на ўвазе, ці ўсё ж такі пакаленне? Пакаленне, сталасць. Гэта былі проста іншыя людзі, зараз такія людзі. Зараз эти рэперы ўсе падрастуць, і іх дзеці будуць слухаць панк-рок і блэк-метал. Цікавы прагноз, канешне, але вось калі шчыра і сур'ёзна, то як вы лічыце, у якім накірунку ўвогуле зараз вось рухаецца беларуская музыка і чаго вось варта чакаць? То бок, ці будуць нейкія змены? Яны рухаюцца ў тым жа накірунку, як і ў Расіі, як і ва ўсім міры. Я лічу. Ну, гэта ж ўсё адное цэлае. Як мы можам рухацца ў нейкім там... Да, тым больш, што ёсць інтэрнэт. Ну, в прынцыпе, да, зараз, канешне, з распаўсюджваннем інтэрнэта... Тым больш, што зараз вось развялося столькі выканаўцаў і артыстаў, таму што кожны сам сабе MC. Як раней кожны сам сабе фотограф быў, кожны першы. Акута сама сабе MC зараз, бачыш, таксама. Ну, гэта цікава. А калі ўжо казаць, да, пра новую музыку, каго б вы вось так адзначылі з новых музыкаў, з новага пакалення, вось менавіта з Беларусі? Бо, зноў кажу, да, ёсць людзі, якія там выстрэльваюць, як свой час там выстрэліў Макс Корж, як зараз там той же Ціма Беларускіх і гэтак далей. Вось ён і маладзец. Вось ён і маладзец. Да. Ён зрабіў тое, што падабаецца яму і падабаецца ўсім, а гэта вельмі цяжка. Калі гэта супадае, разумееш, калі супадае рэзананс твой унутраны, з кан'юнктурай, патрабаваннем з рынкам, з адчуваннем у галовах людзей, гэта ўсё супадае, і вось атрымліваецца Ціма Беларускіх. А чаму не назваць тут жа і Макса Каржа? Ну, зноў кажа, слухайце, збольшага гэта што, да, гэта такі музычны папулізм, калі гэта простыя словы, простая музыка і як бы ўсё. Ну да. Тут, разумееш, ёсць проста выбар у кожнага. Хтосьці будзе слухаць Петлю прыстрасця, нашу любімую групу, а хтосьці будзе слухаць Ціму Беларускіх, ці адначасова будзе гэта слухаць. У гэтым няма нічога такога. Усе межы ўжо даўно сцёртыя. Рок, рэп, там рэйф, это ўсё адно і тое ж. Тое, што цябе калбасіць, то і круто. Да, звычайнаму слухачу няма ніякай розніцы, што гэта за стыль, і там і накірунак і так далей. Нават болей можна сказаць, калі 2-3, ну максімум 4 секунды трек не заходзіць,
чалавеку, ён яго проста пераматае, бо інфармацыя настолькі шмат і час настолькі хуткі, усё настолько хутка, што ён не будзе чакаць і разжоўваць то нейкі непанятны, ну, што яму самому не зразумела. Да, і прыпеў павінен быць першыя 30 секунд. Гэта радыё такая... Гэта не новае правіла. Ладно, зараз ужо настаў час падагуляць, таму, мабыць, вось апошняе, што хацелася б у вас запытаць, але адказ павінен быць толькі ў 3 словах. 3 слова і не болей. Вось ваш альбом — гэта 3 слова. Задавальненне, эксперымент і у мяне толькі 2. Я неяк зараз... Гэта крок да наступнага альбома. Ну, ўсё ж такі будзем лічыць, што гэта такі невялічкі спойлер на тое, што ў бліжэйшыя часы вы, можа, парадуеце нас яшчэ нейкімі навінкамі. Ну, і зараз ужо, на жаль, настаў час скончыць нашу размову. Дзякуй за тое, што адказалі на наша пытанне. Я думаю, класна спадзяюся, што ўсім было цікава, да, і паразмаўлялі, пасмяяліся. І да. Так што дзякуй усім вялікі. З вамі ў студыі працаваў я, Роман Пратасевіч, і таксама нашыя госці з гурту Акуты. Гэта Стас Мытнік і Роман Джыгараў. Так што ўсяго добрага.